Вас вітає інфармаційная служба телеканала МКТБ. Я Леся Ушакова. У эфире новинный час мясцовы и сёння ў выпуску. Для помніка загінуўшым на чужыне мітынг, прысвечаны памяці воінаў-інтэрнацыяналістаў, адбыўся ў парку Перамогі. 29 дзён, 29 добрых спраў. Ва установах адукацыі Мінскай вобласці праходзіць дабрачынная акцыя. А таксама 17-18 тур чэмпіянату маладзежна па міні-футболе. Вы даведаецеся, як згулялі каманды і хто стаў лепшым футбалістам. Для помніка загінуўшым на чужыне мітынг, прысвечаны памяці воінаў-інтэрнацыяналістаў, адбыўся ў парку Перамогі горада Маладзежна 15 лютага. Дзень асаблівы для тых, хто ваяваў у Афганістане. У сярэдзіне лютага яны кожны год збіраюцца ля помніка каменя, на выяве якога анёл падтрымлівае раненага байца. 31 год прайшоў з таго часу, як апошні савецкі салдат пакінуў афганскую зямлю. І кожны, хто прайшоў простую вайну, стаў яе неад'емнай часткай. Ні гады, ні адлегласць не могуць сцерці з памяці воінаў-афганцаў падзеі тых часоў. Своим этим братством мы именно дорожим. К сожалению, каждый год ребята уходят из жизни, но тем не менее остальные стараются поддерживать один одного. Афганистан у гісторыі нашай краіны асобная старонка. Вайна ішла за тысячы кіламетраў ад беларускіх межаў, але пакінула свой след у жыцці 30 тысяч нашых землякоў, якія выконвалі свой салдацкі доўг у гэтай азіяцкай краіне. Больш чым 700 беларусаў не вярнуліся дадому і паляглі на камяністай афганскай зямлі. Больш чым 2000 атрымалі раненні. І ўвесь час жыве і будзе жыць памяць пра тых, хто быў там, і пра тых, хто чакаў іх тут. Мне очень приятно, что сегодня вы работаете на нашей Молодечнищине. Добиваетесь определенных успехов на своих производствах. Являетесь авторитетом, являетесь примером для всех нас. Я хочу пожелать еще мира, добра вашим семьям. И чтобы на нашей белорусской земле таких войн, которые были как в Афганистане, других войн, чтобы их не было никогда. И наше государство занимает такую позицию, чтобы наши ребята служили на нашей родине, в нашей Беларуси. На мітынгу побач з воінамі-інтэрнацыяналістамі, скроні якіх закранулася вязна, і прадстаўнікі малодшых пакаленняў. Сённяшнія школьнікі, студэнты, ваеннаслужачыя. Для іх ветэраны афганскай вайны жывы прыклад вернасці воінскаму доўгу, салдацкай дружбы і ўзаемадапамогі. Хочу заверить всех присутствующих, что нынешнее поколение воинов всегда будет твердо стоять на страже стабильной, процветающей Беларуси, надежно защищать мир и созидательный труд нашего народа. За супакой душ усіх нашых байцоў, загінуўшых у гарачых кропках планеты, адслужыў літыю іерэй кафедральнага сабора Успення Пресвятой Богородицы Александр Чарняк. Хвіліна маўчання і воінскі салют. Да помніка каменя складваюцца кветкі, як даніна памяці, мужнасці, гераізму тых, хто не шкадаваў свайго жыцця і застаўся на той вайне. А пасля мітынгу былыя ўдзельнікі баявых дзеянняў па традыцыі адправіліся ў музей памяці воінаў-інтэрнацыяналістаў 14-ю школу, дзе кожны ўзгадаў свой Афганістан. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТВ. У закон Рэспублікі Беларусь аб жывёльным свеце былі ўнесены змены. Цяпер, згодна новаўвядзенню, існуе забарона на знішчэнне птушыных гнёздаў пасля 15 лютага. Рана вясной некаторыя птушкі, напрыклад гракі, пачынаюць актыўна будаваць і абуладкоўваць гнёзды паблізу чалавека. Але не ўсім людзям падабаецца такое суседства, раздражняе птушыны гоман. Для таго, каб пазбегнуць непрыемных сітуацый, неабходна было да 16 лютага патэлефанаваць спецыялістам жыллёва-камунальнай гаспадаркі, якія б скінулі яшчэ не занятыя гнёзды. Як паведамляе грамадская арганізацыя «Ахова птушак Бацькаўшчыны», з 16 лютага і да 14 жніўня абрэзка дрэваў з гнёздамі пагражае немалымі штрафамі. Арганізацыя просіць паведамляць пра такія парушэнні, тэлефанаваць на гарачую лінію альбо кругласутачны тэлефон дзяжурнага эколага Мінпрыроды 8017 267 55 70. Таксама можна аставіць паведамленне на сайце гарадскога альбо абласнога камітэта прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя. Пры гэтым варта дэтальна пісаць сітуацыю, па магчымасці прыкласці фота здымкі, нумары тэхнікі і назву прадпрыемства.
29 дзён, 29 добрых спраў. Ва установах адукацыі Мінскай вобласці праходзіць дабрачынная акцыя. Ініцыятар яе правядзення – Галоўнае ўпраўленне адукацыі Мінаблвыканкама. З яе дапамогай арганізатары плануюць прыцягнуць увагу да катэгорыі маючых патрэбу ва ўвазе і клопату навучэнцаў. Удзельнікі наведваюць цэнтры карэкцыйна-развіваючага навучання і рэабілітацыі інтэрнатнай установы. Усе жадаючыя прымаюць удзел у арганізацыі гульнявых і іншых карысных мерапрыемстваў з дзецьмі. На Маладзечаншчыне мерапрыемствы праводзяць усе школы горада і раёна. У Турэцбаярскай сярэдняй школе запланаваны цэлы шэраг добрых спраў. Вучні прыводзяць у належны стан кнігі з бібліятэкі, актыўна дапамагаюць навакольнаму асяроддзю. Здай макулатуру, вырасці дрэва і не выкідвай пластык. Пад такім дэвізам навучэнцы збіраюць паперу і пластмасу. Берагчы экалогію з маленства вучаць настаўнікі хлопчыкаў і дзяўчынак. Да акцыі далучаюцца і бацькі школьнікаў. Яны дапамагаюць збіраць і прыносіць ва ўстанову матэрыялы, якія ў хуткім часе атрымаюць другое жыццё. У спісе добрых спраў сустрэча з ветэранам спартыўнай мерапрыемствы. Акция «29 добрых дел» открылась в нашей школе 1 февраля, прекрасным вечером встречи с выпускниками, где царила прекрасная, замечательная, добрая, сердечная атмосфера, звучали слова благодарности в адрес учителей, школы и, конечно, наших замечательных выпускников. Акция продолжилась потом общешкольным родительским собранием 11 февраля, где лучшие семьи поделились своим опытом воспитания здорового образа жизни наших деток. Планируем провести операцию «Ветеран живет рядом» накануне 23 февраля. И организуем встречу с нашим единственным ветераном Великой Отечественной войны Москотининым Алексеем Ивановичем. Также будет еще проходить операция «Меняем конфетку на батарейку». И интересен должен быть рыцарский турнир, который пройдет накануне тоже 23 февраля. Соберутся сборная команда учителей и педагогов против сборной команды старшеклассников. Малодшыя школьнікі з задавальненнем кормяць птушак. Кармушкі на тэрыторыі школы ў Турэцбаярах павесілі для зімуючых птушак. Корм дзеці прыносяць з дому. Што можна ўжываць, а што нельга класці ў драўляную скрынку, хлопчыкі і дзяўчынкі вывучаюць на занятках і робяць гэта з задавальненнем. Нам рассказывали на уроках, что птички замерзают, и нам их стало жалко, и мы их подкармливаем крупами, хлебушком, кашей, всякими крупами, чтобы они не замерзли и не были голодными. Варта адзначыць, што абласная акцыя працягнецца ва ўсіх установах адукацыі цэнтральнага рэгіёна да канца месяца. Крокі ў будучыню. У лядовым палацы Маладзечна праходзіў 4-й тур дзіцяча-юнацкай баскетбольнай лігі Рэспублікі Беларусь. Раней юных спартсменаў прымалі Брэст, Рэчыца і Бабруйск. На адным з матчаў пабывала і наша здымачная група. Графік выступленняў юных баскетбалістаў турнірамі насычаны не менш, чым у дарослых. Толькі ў Маладзечні за 2 дні кожная з 4 каманд сыграла па 3 гульні. Яшчэ патрэбна ўлічыць, што юнакі 14-15 год, акрамя трэніровак у секцыях, займаюцца і ў звычайных школах. А кожны новы тур – гэта паездка ў іншы рэгіён. І нярэдка бывае так, што прямо з цягніка ці аўтобуса патрэбна выходзіць на чарговы матч з сапернікам. Игра сегодня сложная, соперник сложный. Они очень быстрые, техничные, сложно против них как-то. Вот. Ну и настрой у нас у команды не очень, так скажем. Потому что, уставшие все, и на это сказывается. У другім дывізіёне дзіцяча-юнацкай баскетбольнай лігі, дзе выступаюць і маладзечанцы, а яны прадстаўляюць ДЮСШ «Олімпік» 2011, спаборнічаюць 8 каманд. Чарговы сезон распачалі ў кастрычніку мінулага года. Каманда сыграная, а бацькі і трэнеры стараюцца, каб юныя спартсмены выязджалі і на міжнародныя турніры. Матчы з новымі сапернікамі заўсёды дапамагаюць падымацца на новыя прыступкі спартыўнага майстэрства. В прошлом году команда «Олимпик» Молодечно заняла 1 место во 2-м дивизионе. В этом году продолжаем пока с такими же результатами. Пока идем на турнирной таблице на 1-м месте. Но еще команды тоже хорошие, игры ровные. Есть команды такие же, как и мы, и хорошие, игры хорошие. Еще не за горами последние 2 тура. И там будет уже финальный тур, где будет определяться победитель 2-го дивизиона. Маладзечанскія баскетбалісты перамаглі каманды ўсіх 3 сапернікаў – Зоршы, Пухавічаў і сталічных смокаў і замацавалі свае лідарскія пазіцыі ў турнірнай табліцы.
Між іншым, у дзіцяча-юнацкай баскетбольнай лізе ад ДЮСШ «Алімпік-2011» паспяхова выступаюць яшчэ і дзве дзявочыя каманды. У наступным годзе трэнеры плануюць заявіць на чэмпіянат яшчэ адну з юнакоў. Такі вось атрымаецца цікавы парытэт 2 на 2. Выбіраць ёсць з каго. Большым сотні дзяцей і падлеткаў з горада і раёна займаюцца ў лядовым палацы в секцыі баскетбола. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТВ. Агляд чэмпіянату маладзечна па міні-футболе. Гаворачы аб 17-м туры, варта адзначыць, каманда «Мэблі» прайграла камандзе «Металлург» з лікам 1-2 і практычна страціла шансы на заваёву срэбных медалёў. Набрала ход у апошніх 5 сустрэчах каманда «Нью Юнайтед» і разграміла каманду «Аута» з лікам 5-1. Каманды «Маэстра» і «Ліён» разышліся мірна з лікам 1-1. Два кандыдаты на прызавыя месцы каманды «Локаматыў» і «Энерджі Б» не змаглі за 2 таймы папасці ў вароты 1-1. Гульня завяршылася нічыёй 0-0. Хоць і праходзіла ажыўлена з мноствам момантаў, але ў гэты раз варатары абедзвюх каманд апынуліся мацней нападаючых. У апошняй гульні тура на поле сышліся каманды «Дыліс» і «Маладзечнагаз». Характэрна, што «Маладзечнагазу» неабходна было здабыць усяго 1 ачко для таго, каб у чарговы 3-й раз стаць чэмпіёнам маладзечна-датэрмінова. Сустрэча паміж гэтымі камандамі праходзіла ў хуткім тэмпе з узаемнымі атакамі. У пачатку сустрэчы «Маладзечнагаз» павёў у ліку 1-0. Затым наступіў пераломны момант, калі каманда «Дыліс» выйшла наперад, вядучы па выніку з лікам 2-1. Але за 1 хвіліну да заканчэння сустрэчы «Маладзечнагаз» параўноўвае рахунак 2-2. І за 1 тур да заканчэння чэмпіянату каманда «Маладзечнагаз» заваёўвае залатыя медалі і званне чэмпіён «Маладзечна-2020». Лёс срэбных і бронзавых узнагарод рашыўся ў 18-м туры. Прайшоў ён у нядзелю 16 лютага. На паркеце лядовага палаца 5 пар каманд выяўлялі мацнейшага. У выніку зафіксаваныя наступныя вынікі. «Ауто Ліён» 3-3 з такім жа лікам «Металлург» «Маэстра», «Энерджі Б», «Нью Юнайтед» 7-2. «Мэбля» «Маладзечнагаз» 4-2 і на апошнім месцы «Дыліс» «Локаматыў» 3-2. Такім чынам турнірная табліца прыняла канчатковы выгляд, у якім першае месца засталося за «Маладзечнагазам» з 37 ачкамі, другое «Энерджі Б» і 35 ачкоў, трэцяе «Дыліс» і 34 набраных бала. Таксама вызначыўся лепшым бамбардзір турніру, ім стаў Андрэй Пагода, які здолеў у апошнім туры вырвацца наперад у спрэчцы бамбардзіраў. На яго рахунку 19 забітых мячоў. Другое і трэцяе месца падзялілі Альховік Александр і Кунцевіч Артур. Яны 18 разоў паражалі вароты суперніка. У наступную нядзелю ў рамках чэмпіянату маладзечна па міні-футболе адбудуцца матчы розыгрышу Кубка Маладзечна-2020. Каманды, якія занялі 7 і 10 месцы, разыграюць 2 месцы ў 1/8 фіналу. А затым адбудуцца 4 матчы 1/4 фіналу за выхад у далейшую стадыю у паўфінал. Гульні пачнуцца ў 17:00 на лядовай арэне. Далей прагноз надвор'я. Тыдзень стартаваў з добрым плюсам, хоць і з вялікай воблачнасцю. Адразу пасля кароткай рэкламы вы даведаецеся, якія прагнозы сіноптыкаў на бліжэйшыя дні.